Як змянілі Беларусь 3 гады вайны Расіі супраць Украіны? Ці стала Беларусь расійскім ваенным полігонам? Што зрабілі беларускія добраахвотнікі ва ўкраіне? Як шмат беларусаў атрымала прышчэпку ад рускага міру? І цеплённае чаканне так званага акна магчымасцяў. Наша тэма дня. Тут Ганна Совусь, мы ў жывым эфіры «Піку свабоды» з палітолагам, гісторыкам Александром Фридманам. Гаворым пра тое, як змянілі Беларусь і свет 3 гады вайны Расіі супраць Украіны. Добрый дзень. Добрый дзень, вітаю. Сёння трэці ўгодкі паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну пры падтрымцы беларускіх уладаў. Давайте пагаворым пра тое, як змянілася Беларусь, беларусы, Лукашенко, рэжым, сілавікі за гэтыя 3 гады. І пачнем з міжнароднага іміджу Беларусі. Як успрымаюць Беларусь у свеце ў лютым 2025 году у параўнанні з тым, што было 3 гады таму? Это, конечно, залежыць ад таго, у якой ступені людзі цікавяцца вайной ва ўкраіне і разумеюць, якую пазіцыю займае Беларусь. Калі мы паглядзім на Еўропу, а ў Еўропе па-ранейшаму сапраўды шмат кажуць пра гэтую вайну і адсочваюць падзеі, так усе тыя людзі, якія гэтай вайной цікавяцца, хаця б часткова альбо цікавіліся, яны ведаюць, якую ролю рэжым Лукашэнкі адыгрываў на пачатку вайны. То бок вось гэты момант ён дакладна застаўся ў памяці людзей, якія сачылі за вайной. Ну, пасля гэтага, канешне, увагі Беларусі надавалася куды менш у розных кантэкстах. Таму раз-пораз, калі вось я нават назіраю розныя дыскусіі вакол вайны і узгадваецца роля Беларусі, ну так бачыш, што многія людзі нават і не ведаюць, а што вось з Беларусю адбываецца зараз. Вось яны чулі, яны бачылі, так на пачатку ўварвання ішло праз тэрыторыю Беларусі, а зараз як яно выглядае з Беларусю? Ці ёсць яшчэ расійскія войскі ў Беларусі, ці удзельнічаюць беларусы у баявых дзеяннях на расійскім баку? Вось гэтыя пытанні яны сапраўды бываюць. Так што тыя людзі, якія за вайной сачылі, яны ведаюць пра ролю Беларусі. Ну і, канешне, стаўленне да Беларусі ва ўсіх тых людзей, якія спачуваюць у краіне і стаяць на украінскім баку, яно змянілася і змянілася ў горшы бок. І тут трэба называць рэчы сваімі імёнамі. Шмат хто не робіць ніякай розніцы паміж уладай і паміж краінай. Вось гэты пункт гледжання, што Беларусь удзельнічае ў вайне, што Беларусь падтрымлівае Расію ў гэтай агрэсіі, гэты пункт, гэтае меркаванне ў Еўропе відавочна, асабліва ў заходняй Еўропе, да і ў ўсходняй Еўропе таксама, яно прысутнічае. Ну а калі паглядзець на іншыя кантыненты, тая ж Азія, Афрыка, ну там асаблівай цікавасці да гэтай вайны не было ў 22-м годзе, а зараз і куды менш. Там, напэўна, ніхто асабліва і за ролю Беларусі і не сачыў. Там, напэўна, і стаўленне да Беларусі, калі ўвогуле можна казаць пра нейкае асабістае стаўленне да Беларусі, яно там, магчыма, і не змянілася, і вайна не паўплывала. Мы ў жывым эфіры. Я хочу звярнуцца да нашай аўдыторыі з тым жа самым пытаннем, як змянілі Беларусь 3 гады паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. Адказвайце ў каментарах да гэтай трансляцыі. Таксама задавайце пытанні нашаму госцю, палітолагу і гісторыку Александру Фридману. Таксама чакаем вашых каментароў. Такім чынам нашу размову зможа паглядзець як мага больш людзей. Але, калі ласка, памятайце пра бяспеку. 3 гады таму, пры канцы лютага, ва ўмовах жорсткіх рэпрэсій у Беларусі, каля 1000 беларусаў выйшлі на вуліцу выказаць пратэст супраць вайны, супраць таго, што беларускую тэрыторыю выкарыстоўваюць для нападу на Украіну. Тады ніводнага СМІ незалежнага ў Беларусі не засталося, і пабачыць гэта можна было па рэдкіх відэо, якія гэтыя людзі выставілі ў сваіх сацыяльных сетках. Ну, пасля былі жорсткія прысуды рэйкавым партызанам, якія запаволілі наступ расійскай тэхнікі на Кіеў. І вот па стане на сённяшні дзень, на 24 лютага 2025 году, у Беларусі як мінімум 41 чалавека асудзілі за данаты беларускім добраахвотнікам, і за намер ваяваць на баку Украіны былі асуджаны 30 чалавек. За перадачу фота і відео расійскай ваеннай тэхнікі ў СМІ асудзілі мінімум 93 чалавекі. А гэта няпоўныя дадзеныя, вот это мінімальныя дадзеныя, якімі мы валодаем на гэты момант. Александр, вот паводле вашых ацэнак, як змянілася ўстаўленне да вайны беларускае грамадства за гэтыя 3 вайны? Вот у параўнанні з тым, калі абураныя людзі выйшлі на вуліцы, нягледзячы на все гэтыя небяспекі.
Ну, я пачаў бы з таго, вось тое, што вы пералічылі, вельмі важна казаць пра гэта, што Беларусь насамрэч, вось і роля Беларусі ў гэтай вайне яна розная. З аднаго боку ёсць рэжым Лукашэнкі, які стаў часткай гэтай расійскай вайны супраць Украіны. Ёсць людзі, беларускія добраахвотнікі, якія вядуць барацьбу на украінскім баку. Ёсць беларусы і ў Беларусі самой па-за межамі краіны, якія спачуваюць Украіне. Ёсць людзі, якія імкнуцца нешта зрабіць Украіне. Для дзеля Украіны. Ёсць людзі відавочна, якія спачуваюць расійскай агрэсіі і падтрымліваюць расійскую агрэсію. Ёсць людзі, і напэўна іх вельмі шмат, якія жывуць па прынцыпу «мая хата з краю». Галоўнае, каб мяне не чапалі. Галоўнае, каб мяне гэта не закранула. Мне падаецца, што гэта вельмі распаўсюджаная пазіцыя сёння ў Беларусі. І гэта лагічна. Беларусь гэта ў сённяшніх умовах гэта прыфрантавая дзяржава. Беларусь уцягнута ў гэтую вайну, але на дадзеным этапе адыгрывае пасіўную ролю. Але гэтая пасіўная роля можа стаць вельмі хутка актыўнай. Хто сказаў, што Владзімір Пуцін заўтра не вырашыць нейкім іншым чынам прымяніць беларускі рэсурс? І хто можа даць гарантыю, што Александр Лукашенко зможа гэтаму супраціўляцца? Я думаю, што той фармат удзелу Беларусі ў расійскай вайне супраць Украіны, сённяшні фармат, ён звязаны не столькі з нейкім супрацівам Лукашэнкі, но, безумоўна, ён не хоча, каб Беларусь удзельнічала ў вайне, не хоча, каб баявыя дзеянні ішлі на тэрыторыі Беларусі, не хоча дасылаць беларускія войскі ва Ўкраіну і не хацеў бы. Гэта зразумела. Але калі б Расія палічыла патрэбным гэты беларускі рэсурс выкарыстаць, напэўна, у яе гэта атрымалася. І тыя людзі, якія жывуць у Беларусі, яны нават калі не задумваюцца пра гэта, штодзень не задумваюцца, яны гэта разумеюць. Яны разумеюць, што вайна побач. Яны разумеюць, што яны ў любы момант могуць стаць часткай гэтай вайны. Ну і калі ты знаходзішся ў такіх умовах, ты хочаш, не хочаш, ты лепшая стратэгія, напэўна, якую ты можаш абраць, гэта паспрабаваць жыць па-за межамі гэтай вайны, не заўважаць гэтую вайну, жыць, так бы мовіць, сваім жыццём, не чытаць гэтыя навіны, у якіх няма нічога добрага, не сачыць за тымі падзеямі, не разважаць надконт таго, што можа быць. І мне падаецца, што шмат хто ў Беларусі і жыве такім чынам. Канешне, засталіся людзі, іх, напэўна, нямала, якім гэта вайна не падабаецца, якія спачуваюць Украіне. Ёсць людзі, якім увогуле не падабаецца вайна, у якіх няма такіх канкрэтных перакананняў прарасійскіх альбо праўкраінскіх. Ёсць людзі, якія знаходзяцца пад уплывам беларускай дзяржаўнай прапаганды і знаходзяцца пад уплывам расійскай прапаганды і падзяляюць расійскія наратывы. Ацэніць колькасна, даць нейкую там колькасную ацэнкі пра гэтых людзей, ну, вельмі цяжка ва ўмовах дыктатуры. Так, праводзяцца ж апытанні таго ж Чэтэм Хауса праз інтэрнэт. Яны дазваляюць разумець тэндэнцыі, якія ў беларускім грамадстве прысутнічаюць. Адна рэч відавочная. Беларускае грамадства у дачыненні да гэтай вайны расколата, але пераважная частка беларусаў гэтую вайну не падтрымлівае. Ну і відавочна, што ў Беларусі амаль няма людзей, якія хацелі б, каб Беларусь у гэтай вайне актыўна ўдзельнічала. Вы далі вельмі такі разгорнуты зрэз, і выглядае, што для многіх людзей вот это жыць па-за межамі вайны это просто спосаб выжывання. Я прапаную зараз паглядзець на некаторыя украінскія лічбы 3 гадоў вайны ў беларускім кантэксце. 3 гады, як Расія напала на Украіну. Лічбы, якія баляць. 12 654. Гэта колькасць загінулых мірных жыхароў Украіны. Уявіце, што больш ніхто не жыве ў Мікашэвічах, Лельчыцах ці Белаазёрску. 673 дзіцяці загінулі. 1865 параненыя. Прыблізна столькі ж дзяцей вучацца ў 2 менскіх школах. Прыкладна 144 квадратных кіламетраў тэрыторыі Украіны патэнцыйна замінаваныя. Гэта як 3/4 ўсёй тэрыторыі Беларусі, дзе кожны крок можа стаць апошнім. 1313 дзіцячых садкоў пашкоджаныя ці знішчаныя. Уявіце, што ў Віцебскай, Горадзінскай і Магілёўскай вобласцях увогуле няма садкоў і дзяцей няма куды выправіць у дзень. 1910 медычных установаў пашкоджаныя ці знішчаныя.
Гэта ўся Беларусь, акрамя Менскай вобласці. Людзям не было б як ратаваць сваё здароўе і жыццё. Каля 70 беларускіх добраахвотнікаў загінулі на фронце, абараняючы Украіну. Рэальныя лічбы могуць быць значна большымі, бо ў часе актыўных баявых дзеяннях і ва ўмовах акупацыі іх дакладнасць вызначыць немагчыма. Ну, такім чынам, лічба 70 загінулых беларусаў на вайне. Яны загінулі за Украіну, абараняючы Украіну ад расійскай агрэсіі. Давайте асобна пагаворым пра ролю беларускіх добраахвотнікаў ва Ўкраіне. Яны моцна паўплывалі на стаўленне да беларусаў, як ва Ўкраіне, так і ў свеце. Ну, больш за 1000 беларускіх ваяроў прайшлі праз полк Каліноўскага, іншыя беларускія фармаванні. Вот каля 70 чалавек былі забітыя. Лічбы непоўныя, тыя, якія мы маем на гэты момант. Якая роля, сапраўдная роля беларускіх добраахвотнікаў, дзеля чаго яны ахвяравалі сваім жыццём, будуць ахвяраваць? Па-першае, гэтыя людзі паказалі, што ёсць іншая Беларусь. Беларусь, якая на баку Украіны, якая змагаецца за Украіну, і прычым той жа полк Каліноўскага, яны заўсёды падкрэслівалі, што яны змагаюцца за Украіну, але змагаючыся за Украіну, яны змагаюцца за Беларусь. І вось калі я прыгадваю дыскурс 22-го году, калі асабліва шмат пісалі пра ролю Беларусі, асабліва на пачатку вайны, то там потым з'яўлялася шмат публікацый і высвятлялася, што кейс Беларусі, ён для ўспрыняцця асабліва складаны. Бо, ў прынцыпе, ў гэтай вайне пачатку было ўсё зразумела. Бо зразумела з Расіі. Ну і зразумела да сённяшняга дня не ўсім, але пераважнай большасці рацыянальных людзей ўсё зразумела. Расія гэта агрэсар, Расія напала на Украіну. Ёсць Украіна, якая ахвяра, якая змагаецца супраць агрэсіі. Ёсць Захад. Розныя краіны па-рознаму, але ўсё ж такі пераважна, ёсць выключэнні, але пераважна дапамагаюць Украіне. А вось ёсць Беларусь. У Беларусі ў гэтым кантэксце вельмі супярэчлівая. Ёсць рэжым Лукашэнкі. Ён стаіць на баку Расіі. Ён усім магчымым дапамагае Расіі. І Александр Лукашенко ў тыя часы сам казаў, што Беларусь удзельнічае ў гэтай расійскай так званай спецыяльнай вайсковай аперацыі. З другога боку, ёсць дэмакратычныя сілы на чале са Святланай Ціханаўскай, а яны знаходзяцца выразна на украінскім баку. Ёсць беларускае грамадства, у якім гэтая вайна ўспрымаецца зусім па-рознаму. Но гэта яшчэ не ўсё. Ёсць яшчэ і беларускія добраахвотнікі, якія ў гэтай вайне змагаюцца на баку Украіны. А вось асабліва 22-гі год, гэта быў той перыяд, калі асабліва шмат пісалі пра розных замежных добраахвотнікаў. І ў гэтых публікацыях, а іх было шмат у міжнароднай прэсе, амаль заўсёды ўзгадваліся і беларусы, і падкрэслівалася роля Беларусі. І тым самым міжнародная супольнасць даведалася пра тое, што есть яшчэ і іншая Беларусь, што Беларусь, якая ў гэтай вайне выступае ў ролі саагрэсара на расійскім баку, гэта далёка не ўся Беларусь. Так што гэты выпадак Беларусі, кейс Беларусі аказаўся вельмі складаным. Калі мяне ў 22-м годзе і потым пытались, мне ставілі гэтае пытанне, а на чым баку Беларусь? Я заўсёды паправляю, а якую Беларусь вы маеце? У гэтай вайне ёсць розныя Беларусі. Ёсць Беларусь, якая на украінскім баку, ёсць Беларусь, якая на расійскім баку, а ёсць таксама людзі, якія жывуць у Беларусі, якім у прынцыпе галоўнае, каб гэтая вайна іх саміх не датычылася. Ну, калі казаць пра іншы бок беларускага ўдзелу вайны, не пра тых людзей, для якіх галоўнае, каб вайна іх не датычыла, а это вот беларусы, якія ваююць на баку Расіі. Мы даведваемся пра гэта з нейкіх зводак, калі становіцца вядома, што загінуў грамадзянін Беларусі на фронце расійскім. Вот гэта людзі, якія едуць за грошы адбудоўваць Марыуполь, ці там жытло нават себе потым браць. Ну, не толькі Марыуполь, іншыя разбураныя украінскія гарады, вот, што і робіцца разам з расейцамі. Гэта беларусы, якія прыязджаюць праз той жа Марыуполь і возяць турыстаў у Крым адпачываць. Ну, гэта беларусы, якія дапамагаюць вывозіць і русіфікаваць украінскіх дзяцей. Наколькі важна гаварыць, што ёсць і такая Беларусь? Наколькі важна гаварыць пра такі беларускі ўдзел у вайне? Наколькі ён шырокі насамрэч?
Ну, калі мы хочам мець дэмакратычную культуру, мы павінны гаварыць і пра тое, што нам непрыемна, тое, што нам не падабаецца. Так, сапраўды ёсць розныя людзі, прычым тыя людзі, якіх вы узгадалі, ну, хутчэй тыя, хто ўдзельнічаюць у гэтай вайне, канешне, там ёсць і тых, хто ўдзельнічае па ідэалагічным прычынам, але, думаю, іх не так шмат. Большасць тых, хто ўсё ж такі ўдзельнічае на расійскім баку, яны зарабляюць, напэўна, грошы, альбо фінансавы чыннік адыгрывае не апошнюю ролю. Тыя, хто ўдзельнічаюць у нейкіх там будаўнічых мерапрыемствах у Марыуполі альбо на іншых акупіраваных тэрыторыях. Тыя беларускія кампаніі, якія пастаўляюць сваю прадукцыю на акупіраваную тэрыторыю, яны хутчэй за ўсё робяць гэта не па ідэалагічным прычынам. Яны гэта робяць па прычынам апартуністычным. Мне думаю, што калі б у них была магчымасць зарабляць грошы у іншым месцы, яны б зараблялі грошы, не звяртаючы увагу на тое, як выглядаюць палітычныя абставіны. Гэта тэма адказнасці Беларусі і беларусаў за тое, што ад грамадзян Беларусі, скажем так, нават больш карэктна скажу, за тое, што адбылося у гэтым кантэксце, за тое, во што уцягнуў Александр Лукашенко Беларусь, яно гэтае пытанне застаецца. І яго не абысці увагай. Калі нехта думае, што украінцы забыліся пра 22 год, тое, што адбывалася ў 22 годзе, а тут трэба яшчэ раз падкрэсліць, напрамак з Беларусі у напрамку Кіева, гэта быў галоўны напрамак расійскай агрэсіі. І хто ведае, як бы склаліся абставіны, калі б агрэсія Расіі сапраўды была паспяховай. Калі б Расія атрымалася, як яны, напэўна, планавалі з самага пачатку, не ведаю, праз тыдзень альбо праз 2 тыдні ўвайсці ў Кіеў. Хто ведае, магчыма, там бы і пайшлі разам на парад у Кіеве з расійскімі вайскоўцамі і беларускія вайскоўцы. Можа, ў гэты момант Александр Лукашенко прыняў бы зусім іншае рашэнне. Прынцыповае пытанне, аднак, я яшчэ раз хочу яго падкрэсліць, ёсць такая рэч, як гістарычная адказнасць. І, на жаль, падабаецца, гэта не падабаецца, але гістарычная адказнасць застаецца. Я не хацеў бы разважаць там на пытанні, розныя пытанні, якія ўздымаюцца ва ўкраінскім кантэксце, пытанне кампенсацыі іншых, гэта асабліва складанае пытанне. Але вось адказнасць, тут ад гэтага адысці проста немагчыма. І калі мы паглядзім на іншыя гістарычныя прыклады, так, грамадзяне Беларусі не прымалі гэтае рашэнне аб саўдзеле у агрэсіі, але гэтае рашэнне прыняў ад іх імя Александр Лукашенко, які знаходзіцца на чале краіны. Значыцца, гэтая адказнасць, яна не толькі палягае на ім, яна палягае на ўсіх, хто датычны да беларускага кантэкста. Глядзіце, такі прыклад. Ёсць рэальная прыватная фірма, якая яшчэ да вайны мела кантракты і шыла вайсковую форму для вайскоўцаў НАТО. Пачалася вайна, і яны ж працягваюць шыць, можа, ўжо не працягваюць, я дакладна не ведаю, але працягвалі некаторы час шыць вайсковую форму для натаўскіх вайскоўцаў і адначасна шылі форму для расійскіх вайскоўцаў, якія накіроўваюцца ва ўкраіну. Якая тут адказнасць? Гістарычная, персанальная? Ці гэта такая беларуская пазіцыя выжывання? Як вы мяркуеце? І зноў жа, нават у гэтым выпадку персанальны, якая тут можа быць персанальная адказнасць? Гэта, ў прынцыпе, гэта бізнес. А тут пытанне маральных прынцыпаў. Маральных прынцыпаў тут відавочна, нябачна, людзі вырашылі зарабіць. Мне падаецца, што рабіць гэтую форму для расійскіх вайскоўцаў не было для іх маральнай праблемай. І мы тут павінны разглядаць усё па факце. Людзі, якія вырабляюць форму для расійскай арміі, пастаўляюць гэтую форму расійскай арміі, яны з'яўляюцца часткай расійскага ваеннага апарату. Таксама, як і беларуская эканоміка у значнай ступені стала часткай расійскай ваеннай эканомікі. Так што ў гэтым сэнсе гэта гістарычная адказнасць, яна прысутнічае, яна не знікне. У нас
нам пачынаюць задаваць пытанні, но я перш чым агучыць адно з пытанняў скажу, што гісторыя не мае ўмоўнага ладу, але вот каментатар пытаецца, цікава, куды бы ўцягнуў Беларусь Бабарыка, як бы вы адказалі? Я не ведаю, як адказаць на гэтае пытанне. Ну і гэтае пытанне, якой сэнс мае гэтае пытанне? Мы ж не ведаем, як чалавек... Я ўвогуле, я адкажу на гэта пытанне, але адкажу трошкі інакш. Вельмі лёгка адказваць на такія вось складаныя пытанні, калі ты не ў той сітуацыі, калі прымаеш гэтае рашэнне. Але вось калі ты, уласна кажучы, сам стаіш перад выбарам і мусіш прыняць такое рашэнне, то вось гэта сапраўды складана. У той сітуацыі, калі гэта толькі тэарэтычныя разважанні, вельмі лёгка казаць, ну я б ніколі б так не паступіў. Ну я б, калі быў на месцы Лукашэнкі, ну я бы відавочна, я бы там супраціўляўся да апошняга, але я б не выканаў бы гэты загад і пад прымусам Расіі я бы не прапусціў расійскае войска. Ну, добра, калі палітык сапраўды можа гэта не толькі сказаць, але калісьці і вытрымаць, і сапраўды зрабіць такім чынам, як ён кажа. Але, ізноў жа, казаць адно, рабіць іншае. Мы маем зусім канкрэтны факт. Я не думаю, што Александр Лукашенко быў у такім добрым настроі і яму так спадабалася гэты, напэўна, гэта быў загад з боку Расіі, альбо прапанова зробленая такім чынам, што немагчыма адмовіцца, што ён павінен гэта зрабіць. Магчыма, ён быў супраць. Магчыма, у яго былі нават нейкія аргументы, магчыма, ён нават спрабаваў адмовіцца і зрабіць так, каб Владзімір Пуцін не прымушаў яго гэта зрабіць. Ну так ці інакш, ён жа гэтае рашэнне прыняў, і змяніць гэта больш немагчыма. Яно адбылося так, як адбылося. І ва ўкраіне пра гэта не забудуцца. І Беларусі з гэтым жыць. Выбудоўваць украінска-беларускія стасункі без пераасэнсавання падзеяў 24.02.2022 года будзе немагчыма. Абыходзіць гэтае пытанне таксама не атрымаецца. Калі калісьці сапраўды зноў жа будуць сяброўскія стасункі і добрыя адносіны паміж Беларусю і Украінай, то шлях да гэтых сяброўскіх стасункаў будзе праз пераасэнсаванне падзеяў 24.02. Ну і гаворачы пра Віктара Бабарыку, калі агучваць гэтае пытанне, вельмі важны кантэкст, это палітычны зняволены, адзін з галоўных апанентаў Лукашэнкі, якога многія назіральнікі называюць, ну ж Лукашенка лічыць яго галоўным ворагам і дагэтуль помсцяць яму, таму і насуджаны на вельмі шмат гадоў і вельмі працяглы час быў у рэжыме інкамунікада. Давайте пагаворым пра самога Александра Лукашэнку. Ці змяніўся ён? Калі змяніўся, то як за гэтыя 3 гады вайны? Мне падаецца, ён змяніўся. У мяне ў 22-м годзе было адчуванне, што Лукашенко кінуўся разам з Пуціным у гэты омут вайны, так бы мовіць, і разам з ім застанецца, і што ў выніку Беларусь будзе ўцягнута ў гэтую вайну на 100%. Я быў упэўнены, прызнаюся, і я вельмі задаволены з тым, што мае прагнозы не збыліся. Я ўвогуле, калі я раблю негатыўныя прагнозы, а, на жаль, прыходзіцца рабіць гэта досыць часта, я заўсёды спадзяюся на тое, што я памыляюся. І вось гэта быў той момант, калі я памыліўся, я на 100%, на 150% задаволены і нават шчаслівы, што я памыліўся. 24.02 я быў упэўнены, што гэта пытанне часу і вельмі хуткага часу, калі баявыя дзеянні перакінуцца на тэрыторыю Беларусі і калі беларускія войскі пойдуць разам з расіянамі ў напрамку Кіева. Я быў упэўнены, што Лукашенко ў 22-м годзе настолькі залежны ад Масквы, што ён вымушаны гэта будзе зрабіць, і што Расія ад яго гэта будзе патрабаваць. Сёння гэта адкрытае пытанне, ці Расія ад яго гэта патрабавала, ці ён супраціўляўся, так ці інакш. Беларускія войскі ў гэтай вайне актыўна не ўдзельнічалі. Александру Лукашенко належыць да таго невялікага кола людзей, якім у гэтай вайне сапраўды пашанцавала. Тым, што вайна не перакінулася на тэрыторыю Беларусі,
тое, што з расійскай дапамогай ён стабілізаваў сваё панаванне ў Беларусі, тое, што вайна і тое, што Беларусь стала часткай расійскай ваеннай эканомікі, таксама садзейнічала эканамічнаму развіццю Беларусі. Так што ў гэтым сэнсе Лукашенко змог выжыць з гэтай сітуацыі, з гэтай жахлівай сітуацыі найлепшае для свайго рэжыма, і адначасова ў яго атрымалася, ну я вось скажу менавіта так, нейтральна, атрымалася не ўцягнуць у Беларусь у гэтую вайну актыўным чынам. Пасіўным, канешне, з самага пачатку вайны. Актыўным не. Я думаю, што ў бліжэйшым будучым, калі гэтая вайна скончыцца, Лукашенко будзе прадстаўляць вось гэты момант, вырашальны момант 22-го году, як галоўны момант сваёй палітычнай біяграфіі, што ён у гэты момант канчаткова выратаваў Беларусь. Вот я зачитаю один комментар от нашей глядачки. Лукашенко, комментар по-российски. Лукашенко в 2022 году не был легитимным президентом. Он не мог от лица народа принимать решения. Это было его личное решение как частного лица, незаконно захватившего власть. Мы уже в эфире разом с историком, политологом Александром Фридманом. И я попрошу нашу аудиторию прокомментовать одну из ягоных тезов. Я наполягаю тем, что Лукашенко у этой войне пошанцевало. Что вы думаете, пишите в комментариях, и Александр откажет вам. Я хотела еще запытаться вас, какие решения Лукашенко незваротные для Беларуси? Я маю на увазі решения, принятые, когда началась война, когда война протягивалась. Тыя рашэнні, усе рашэнні па супрацоўніцтве з Расійскай Федэрацыяй, ўсё, што ён зрабіў, гэта ўсё незваротнае, гэта застанецца, гэта частка гэтай вайны. Потым мы ж яшчэ шмат чаго пра гэтую вайну не ведаем. Мы шмат не ведаем, як прымаліся рашэнні. Мы амаль нічога не ведаем пра тое, што Лукашенко абмяркоўваў з Пуціным. Тут у нас просто няма сур'ёзных крыніц, каб гэта ацэніць. Але факт застаецца фактам. Тое, што 24-го Беларусь страціла свой нейтральны статус у вайне паміж Расіяй і Украінай. Вайна ж не пачалася ў 22-м годзе. Вайна пачалася ў 14-м годзе. Просто з 14 по 22 год у Лукашэнкі атрымлівалася захоўваць вось гэты баланс, падтрымліваць пэўныя стасункі з Украінай, быць на баку Расіі і актыўна не ўдзельнічаць да 22-го года ў гібриднай вайне Расіі супраць Украіны. Вось у 22-м годзе пачалася актыўная фаза, і тут рэжым Лукашэнкі зрабіўся суагрэсарам, і гэта застанецца, як і застанецца гэтая гісторыя з вагнераўцамі, як і застанецца гісторыя з расійскай ядзернай зброяй, як і застанецца ўся гэтая гісторыя з прапагандысцкімі аперацыямі і пагрозамі з боку Лукашэнкі у дачыненні да Захаду. Гэта ўсё частка гэтай вайны. Гэта тыя элементы, якія не знікнуць, яны застануцца. Пасля пачатку паўнамаштабнай вайны некаторыя беларусы пачалі прынцыпова гаварыць па-беларуску, нават тыя, хто па-расійску ўсё жыцця гаварылі. Гэтым яны неяк адмяжоўвалі сябе ад агрэсараў, ад захопнікаў. І сёння Святлана Ціхановская, лідарка дэмакратычных сілаў Беларусі, у трэцюю годкі вайны звярнулася да беларусаў, і адна з яе тэзаў была: не дайце рускаму міру прарасці ў вас. Паводле вашых ацэнак, пад уздзеяннем прапаганды, таго, што людзі стаміліся, таму што вельмі небяспечна незалежныя СМІ глядзець, праз гэта можна трапіць за краты. Як пашырыўся за гэтыя 3 гады рускі мір у Беларусі? Уплыў рускага міру ў Беларусі ацэніць насамрэч вельмі цяжка. Мы можам толькі глядзець, зноў жа, у нас ёсць пэўныя сацыялагічныя дадзеныя, але тут трэба разумець, у якіх умовах у Беларусі праводзяцца апытанні, я маю на ўвазе незалежныя апытанні, і наколькі тая інфармацыя, якую ты ў выніку атрымліваеш, наколькі скажонай яна можа быць. Гэта першы момант. Другі момант, мы, канешне, бачым весь гэты ўплыў расійскіх наратываў. Фактычна беларуская дзяржаўная прапаганда, і тут абсалютна ўжо ўсё роўна пра што ідзе гаворка. Ідзе гаворка, не ведаю, пра выбары ў Германіі, альбо ідзе гаворка пра сітуацыю паўднёвай
Афрыцы наратывы беларускай дзяржаўнай прапаганды і расійскай дзяржаўнай прапаганды не адрозніваюцца. Беларускім прапагандыстам сёння працаваць досыць лёгка. Ім проста трэба браць расійскія наратывы і далей іх прасоўваць. Можа, у нейкіх выпадках трошки займацца мадыфікацыяй, але ў прынцыпе наратывы яны падрыхтаваныя, працаваць можна досыць лёгка. І вось мы бачым, што людзі, якія жывуць у Беларусі, нават калі яны мэтанакіравана не спажываюць гэтую дзяржаўную прапаганду, калі яны не глядзяць тэлебачанне і іншае, яны ўсё роўна трапляюць пад уздзеянне гэтай прапаганды. Эфектыўнасць яе ацэніць вельмі цяжка. Но тое, што гэтыя наратывы ў беларускае грамадства зайшлі і ў беларускім грамадстве прысутнічаюць, гэта відавочна. Наколькі яны ўплывовыя, мы пабачым, калі эпоха Лукашэнкі скончыцца. Калі ў іншых умовах проста людзі забудуцца пра гэтую прапаганду і прыхільнікаў рускага свету не застанецца, можна будзе сказаць, што прапаганда рускага свету была выключна неэфектыўнай. Вялікая колькасць, нізкая якасць. Калі ўсё ж такі нават у іншых умовах гэтыя наратывы будуць прысутнічаць і людзі будуць па-ранейшаму захапляцца гэтымі ідэямі, можна будзе зрабіць выснову, што прапаганда была досыць якасная. Пакуль можна толькі сказаць, што яна сапраўды ў беларускім кантэксце прысутнічае. Ёсць, канешне, шэраг гісторыяў, якія я прыватнасці чуў пра людзей. Мне шмат хто распавядаў такога кшталту гісторыі пра людзей, якія ў 2020 годзе выходзілі на пратэсты, адмоўна ставіліся да Лукашэнкі. Я падкрэсліваю, адмоўна ставіліся да Лукашэнкі. Гэта ж у 2020 годзе зусім не азначала адмоўнае стаўленне да Пуціна. Нават больш такі прысутнічаў досыць, я не ведаю, як сёння яго характарызаваць, гратэскны з сённяшняга пункту гледжання наратыў пра добрага Пуціна, які павінен беларусам дапамагчы змяніць дрэннага Лукашэнку. Сёння мы ведаем, што гэта была, канешне, абсалютна з самага пачатку гісторыя абсурдная. Але я ведаю гісторыі, мне пра гэта распавядалі людзей у 2020 годзе, яны былі супраць Лукашэнкі. Яны выходзілі на пратэсты з бел-чырвона-белымі сцягамі. Сёння гэтыя людзі пад уплывам той жа самай расійскай прапаганды, якую яны спажываюць, сталі сапраўднымі зэтнікамі. І такія выпадкі яны прысутнічаюць. І гэта паказвае, так, гэтая прапаганда працуе. І перш чым задаць вам яшчэ одно пытанне, я хочу ізноў зачытаць каментар ад тых, хто нас цяпер глядзіць. По-расійску комментар: Лукашенко промониторил настроение белорусской армии и народа и понял, что если бросить силы в Украину, то будет его конец, поэтому петлял как мог. Вот таким чином обґрунтовують рашэнне Лукашэнкі наша аўдыторыя. Вы таксама показали про розныя чыннікі. Но вось цяпер сёння былі агучаны лічбы, колькі расійскіх вайскоўцаў высокапастаўленых лячылася, у тым ліку ў Беларусі. Даволі шмат расійскіх вайскоўцаў лічылася. Цяпер многія беларускія навучальныя установы займелі новыя спецыяльнасці, звязаныя з вайной. Напрыклад, выраб дронаў. Многія беларускія заводы працуюць для расійскай вайсковай прамысловасці. Інтэграл сёння трапіў пад санкцыі праз тое, што частка яго прадукцыі потым была знойдзена на фронте. Ці стала Беларусь сапраўдным ваенным палігонам Расіі за гэтыя 3 гады? Якія небяспекі гэта нясе для Беларусі? У пэўнай ступені, канешне. І тут з пункту гледжання Лукашэнкі, так мовіць, нічога асабістага. Калі ёсць магчымасць зарабіць на вайне, чаму б не зарабіць? Лукашенко ж добра разумее, і ў гэтай справе ён сапраўды такі сапраўдны гросмайстер. Калі ёсць магчымасць на рызыкоўных аперацыях нечага дамагчыся і зрабіць, трэба рабіць. Ён гатовы рызыкаваць. У пэўным сэнсе і гэта ўся гісторыя з вагнераўскім міцяжом і з тым, што Прыгожин з вагнераўцамі апынуўся на тэрыторыі Беларусі. Гэта была з боку Лукашэнкі досыць рызыкоўная гульня. Але я думаю, што ён і за гэта адпаведна атрымаў. Так, з аднаго боку, ён не супраць.
Ён не супраць зрабіць з самага пачатку быў відавочна не супраць зрабіць Беларусі частку расійскай военной эканомікі і пераарыентаваць беларускія ресурсы на патрэбы расійскай арміі альбо расійскай военной эканомікі. Так было і зроблена. З свайго пункта гледжання Расія разглядае беларускія ресурсы, як мне падаецца, як свае ресурсы і выкарыстоўвае іх такім чынам, якім яны жадаюць іх выкарыстоўваць. І тут у Расіі ёсць розныя магчымасці і звязаныя з геаграфічным становішчам Беларусі на мяжы з заходнімі краінамі, і ёсць адпаведныя магчымасці беларускай эканомікі і беларускія прадпрыемствы. Вось і гісторыя з ядзернай зброі, якая нібыта ў Беларусі знаходзіцца, і гісторыя з арэшнікамі, гэта ўсё гэтыя гісторыі. Ад самага пачатку вайны вядуцца размовы, дыскусіі, зараз менш інтэнсіўныя, на пачатку вайны яны былі вельмі актыўныя, пра тое акно магчымасцей, так званае акно магчымасцей, якое можа з'явіцца для беларусаў у выніку завяршэння вайны. На пачатку пра гэта казалі больш аптымістычна, у 25-м годзе менш аптымістычна. Гаварылі пра тое, як важна быць гатовым да гэтага. Ці плённае ў 25-м годзе чаканне гэтага так званага акна магчымасцей, як вы мяркуеце? Ну, і зноў жа, калі не чакаць акна магчымасцяў, то калі яно прыйдзе, то немагчыма будзе ім скарыстацца. Гэта прынцыповае пытанне. Другое, канешне, сёння, калі параўноўваць нават сітуацыю з 22-м, яшчэ 23-м годзе, сёння ўсё выглядае куды горш. І гэта акно магчымасцей, яно не на гарызонце. Бо яно ж было звязана з украінскай перамогай. Сёння, калі там паглядзець на гісторыю гэтай вайны, і гэта, канешне, рытарычнае пытанне, але ўсё ж такі, чаму не? Хто яго ведае? Магчымасці, хутчэй за ўсё, сапраўды былі нанесці Расіі вось так званую стратэгічную паразу, про якую так шмат казалі амерыканцы, брытанцы і іншыя заходнія краіны. Хто яго ведае? Калі б своечасова украінская армія у тыя часы, калі Расія відавочна была яшчэ куды слабейшая, чым сёння, калі ў расійскай арміі не атрымаўся бліцкрыг на Кіеў, калі яны страцілі кантроль над Херсонам, калі ў іх былі праблемы, сур'ёзныя праблемы і страта захопленага ў Харкаўскай вобласці, калі б у тыя часы не вяліся ў Еўропе і ў Злучаных Штатах працяглыя дыскусіі наконт таго, што мы даем, што мы не даем, а як будзе рэагаваць Масква, а ці прыменіць Пуцін ядерную зброю альбо не прыменіць. Калі б сапраўды была гатоўнасць пайсці на сур'ёзныя крокі па дапамозе Украіны, магчыма, сёння сітуацыя на фронце была зусім бы іншым, і магчыма было бы акно магчымасцяў для Беларусі. Мы пераходзім якраз да дзеянняў новай адміністрацыі Злучаных Штатаў. Як гэтыя дзеянні ў спробе закончыць вайну могуць уплываць на сітуацыю ў Беларусі? Яны, безумоўна, будуць уплываць на сітуацыю на тэрыторыі Беларусі, паколькі Беларусь – гэта прыфрантавая дзяржава. І калі мы сябе ўявім, што вайна спынілася, не ведаю, на якіх умовах, самай лагічнай, самай верагоднай на дадзены момант па сённяшняй лініі фронта. Калі гэта атрымалася, канфлікт не вырашаны, супярэчнасці паміж Расіяй і Украінай яны застаюцца, баявых дзеянняў няма. На тэрыторыю Украіны ўведзены міратворчыя сілы. То бок, канфлікт замарожаны, але не вырашаны. Што гэта азначае для Беларусі? Сітуацыя для Лукашэнкі пагаршаецца, і Лукашенко гэта разумее. З аднаго боку, калі ідзе нейкае замірэнне з амерыканцамі, то пачынаюць вяртацца, магчыма, на расійскі рынок заходнія фірмы. Значыцца, і Лукашенко атрымлівае канкурэнтаў. Ён гэта разумее, ён адкрыта пра гэта кажа. Значыцца, эканамічна сітуацыя можа для яго пагоршыцца. Акрамя таго, калі Расія паступова будзе вяртацца ад ваеннай эканомікі да цывільнай, да грамадзянскай эканомікі, значыцца, і для Беларусі вось гэтыя ўсе бонусы ад уцягвання ў расійскую ваенную эканоміку яны будуць паступова страчвацца. То бок існуе рызыка пагаршэння эканамічнага становішча. А Лукашенко гэтага вельмі баіцца.
гэты момант непрыемны для яго. Акрамя таго, значэнне Беларусі як саюзніка ў вайне, калі не ідзе вайна, не ідуць баявыя дзеянні, ну так і значэнне яно падае. Таму і гатоўнасць цярпець лукашэнкаўскія асаблівасці, лукашэнкаўскія жаданні, іншае яно можа знізіцца. То бок ціск на Лукашэнку можа ў выніку толькі ўзмацніцца. І гэтая перспектыва, вайна скончылася, адносіны з Захадам дрэнныя, не палепшыліся ніякім чынам, а ён апынуўся яшчэ і сам насам з вось гэтай агрэсіўнай рэваншысцкай Масквой. Ну і мне падаецца, гэта вельмі непрыемны сцэнарый для яго. Ён гэта разумее, таму і імкнецца выкарыстаць той час, які ў яго ёсць, каб можа прынамсі паспрабаваць палепшыць стасункі са Злучанымі Штатамі. Вось тыя крокі, пра якія пісала Нью-Йорк Таймс, пра нейкую магчымую здзелку паміж адміністрацыяй Трампа і Лукашэнкам, я б звязваў гэта менавіта з вось гэтымі прачуваннямі Лукашэнкі пра тое, што калі скончыцца вайна, дык яго ў стасунках з Расіяй чакае мала прыемнага. Ну і вельмі важная рэч, якую я хацела б з вамі абмеркаваць, гэта беларуска-украінскія адносіны. Давайте паглядзім на тое, як мянялася рыторыка прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага датычная Беларусі. Ну, збольшага это было маўчанне на пачатку. Апошні год вельмі шмат важных заяваў. Навагодняй заяве частка была прысвечаная Беларусі, вельмі істотная, што калісьці ў Беларусі гучна скажуць «Жыве Беларусь». І вельмі важная заява Зеленскага на нядаўняй Мюнхенскай канферэнцыі пра тую геапалітычную мяжу, якая складзецца паміж мірам і вайной, і часткай чаго будуць і ўсходнія межы Беларусі. Як бы вы ацэнілі змену гэтай рыторыкі і тое, што можа быць у будучыні ў беларуска-украінскіх адносінах? Ну, калі паглядзець вось на тыя кантэксты, у якіх Зеленскі робіць гэтыя прамовы, перш за ўсё, там, тая ж Мюнхенская канферэнцыя для еўрапейскай супольнасці, гэта ён выступае ў якасці еўрапейскага лідара. І ён кажа не як прэзідэнт Украіны, а як кіраўнік важнай еўрапейскай краіны. Вось менавіта гэта еўрапейская кампанента. І ён разважае ў гэтым кантэксце пра еўрапейскую будучыню. Ну і яшчэ для яго вельмі важна ў адносінах з Лукашэнкам, там адыгрывае роль такі фактар, як помста. Ён ведае, наколькі непрыемна Лукашэнку чуць вось такія рэчы, наколькі гэта Лукашэнку задзявае, і таму ён, мне падаецца, наўмысна гэта яшчэ раз і паўтарае. Вось тут гэтыя моманты мне падаюцца важнымі. Ну, калі паглядзець на рэальнасць, якую тая ж прамова ў Мюнхене пра тое, што калісьці Беларусь будзе часткай і зноў жа будзе часткай еўрапейскага свету, назовем гэта так, ну, пакуль, канешне, гэта вельмі далёка ад рэчаіснасці, но гэта менавіта тыя візіі, тыя мары, ад якіх не трэба адмаўляцца. Ну, а ўвогуле стасункі паміж Украінай і рэжымам Лукашэнкі я б ахарактарызаваў сапраўды як вось такой стан адкладзенай помсты і адкрытага рахунку. Тое, што адбылося ў 22-м годзе, пра гэта ніхто не забыўся і ніхто не забудзецца. Проста Лукашенко гэта не вораг нумар адзін. Гэта, так бы мовіць, асістэнт галоўнага ворага. І уся канцэнтрацыя ідзе на галоўнага ворага. А галоўны вораг з пункту гледжання Украіны гэта відавочна Расія. Но гэта не значыцца, што там у Кіеве, у Львове, у Жытоміры забыліся пра тое, што было ў 2022 годзе. Гэта яшчэ ўсё прыйдзе. Ва ўкраіне не адбылося, і гэта немагчыма, каб гэта адбывалася зараз, калі яшчэ ідзе вайна. Я маю на ўвазе пераасэнсаванне. Или ацэнсаванне таго, што адбываецца. Калі баявыя дзеянні спыняцца, Украіна пачне паступова, і гэта будзе вельмі складаны і вельмі балючы працэс для гэтай дзяржавы, для украінскага грамадства, асэнсоўваць і пераасэнсоўваць тое, што адбылося з Украінай за гэтыя гады, што зрабілі з Украінай за гэтыя гады, што вытрывала Украіна. І, канешне, у гэтым кантэксце ўзнікне і беларуская тэма, і роля Беларусі. Пра гэта таксама будзе абмяркоўвацца. Гэты працэс пераасэнсавання, ён яшчэ наперадзе.
Вот я хотела яшчэ пра адзін працэс пагаварыць, маштабы якога даволі складана ацаніць. Гэта таксама праблема на будучыню. Сотні тысяч беларусаў пакінулі краіну ў выніку жорсткіх рэпрэсій, у тым ліку праз вайну. І ў Беларусь, як у разбураны Марыуполь, прыязджаюць расейцы, купляюць жытло, засяляюцца, і гэты працэс даволі масавы. Наколькі ён небяспечны і як ён можа паўплываць на Беларусь у будучыні, як вы мяркуеце? Ну, гэты працэс абсалютна лагічны, звязаны з тым, што звязаны з тымі працэсамі, якія ідуць у Расіі, якія ідуць у Беларусі, з той мадэллю інтэграцыі, якую абралі Путін і Лукашенко, і з тым, што для расіянаў у сённяшніх умовах тыя краіны, у якія яны ездзілі, дзе яны куплялі нерухомасць, там, не ведаю, Іспанія, Чарнагоры і іншае, гэтай магчымасці зачынены. Ну, таму ўсё большая колькасць людзей абірае для сябе Беларусь. Беларусь з іх пункту гледжання еўрапейскую краіну, чыстую краіну, цікавую краіну, дзе яшчэ у дадатак да гэтага усе размаўляюць на зразумелай рускай мове. Таму прывабнасць Беларусі, яна прысутнічае. Ну і акрамя таго, напэўна, Беларусь з'яўляецца для шмат каго з расіянаў досыць таннай краінай. Так што гэтыя працэсы будуць працягвацца, а разам з гэтымі працэсамі будуць узмацняцца і расійскія ўплывы ў Беларусі. І, канешне, чым больш вось такіх уплываў, тым большая залежнасць Беларусі ад Расіі. І маё апошняе пытанне да вас трошкі персанальнае. Як змяніла вашае жыццё вайна? Моцна. У тым сэнсе, што да 22-го году я не уяўляў сябе, што мне прыйдзецца так шмат займацца менавіта тэмай вайной. Я спецыяліст у галіне усходнееўрапейскай гісторыі. Я займаюся таксама усходнееўрапейскай палітыкай. І адна справа гэта аналіз палітычных працэсаў, аналіз гістарычных працэсаў, а зусім іншая справа, калі тебе штодзённа прыходзіцца займацца вайной, прычым часта нават у рэжыме 24 гадзіны ў дзень, і рабіць розную аналітыку на гэтую тэму, пісаць артыкулы, займацца военнымі злачынствамі, параўноўваць гэтыя злачынствы з тым, што было ў ранейшыя гістарычныя эпохі. Так што ў гэтым сэнсе гэтая вайна стала часткай майго жыцця і прафесійнага жыцця. Ну і, канешне, паколькі Украіна гэта краіна, дзе у мяне хапае і знаёмых, і сяброў, то мяне гэта і па-чалавечы закрануў. Так што і ў прафесійным сэнсе, і ў чалавечым сэнсе гэтая тэма стала адной з галоўных маіх тэмаў на працягу апошніх гадоў. Вы казалі пра вось гэтыя паралелі гістарычныя. Якія паралелі найбольш дакладныя гэтай вайны і папярэдніх? З якімі бы войнамі, з якімі сітуацыямі перад, падчас вайны, пасля вайны вы параўналі тое, што адбываецца? Ёсць зусім розныя рэчы. Калі паглядзець на ваенныя злачынствы, якія адбываюцца, то тут ёсць параўнанні з кантэкстамі розных войн і ў Азіі, і ў Афрыке. Калі паглядзець на расійскую прапаганду і тое, як Путін просто адмаўляе ўкраіне ў праве на існаванне, тут, канешне, узнікаюць паралелі з гісторыяй Еўропы ў 30-е гады, з лёсам Чэхаславакіі ў 38 годзе. Так што тут сапраўды элементаў для параўнання хапае. Тут цікавы, з пункта гледжання навуковага, канешне, цікава і то, як людзі ўспрымаюць вайну. Ведаюць, нават у Расіі ўспрымаюць гэтую вайну, ведаючы пра тое, што адбываюцца злачынствы, як яны ад сябе гэтыя злачынствы адганяюць. Мне давялося зрабіць досыць цікавае з майго пункта гледжання даследаванне пра ўспрыняцце забойства ў Бучы людзьмі, якія стаяць на расійскім баку, падзяляюць расійскія наратывы. І вось адзін з маіх суразмоўцаў
сказаў одну рэч, напэўна, пра якую я не забудуся да апошняга. Мы з ім вельмі шмат размаўлялі. Гэта чалавек, які адмаўляў забойстве ў Бучы, сцвярджаў, што тая афіцыйная версія, якая ў Расіі распаўсюджана, што гэта, так бы мовіць, брытанская інсцэніроўка. Я яму розныя рэчы паказваў, там тое, што брытанцы здымалі, французы здымалі, гэта адмяталася як заходняя прапаганда. Я яму паказаў рэпартажы Аль-Джазіры, якая там працавала. І мне было цікава паглядзець, як чалавек будзе рэагаваць на гэта. І ён гэта адмаўляў, а ў пэўны момант сказаў мне адну рэч, што яму, ў прынцыпе, яму ўсё роўна тое, што там адбылося. Хай нават гэта сапраўды і былі забойствы, якія здзейснила расійская армія. Але ён не хоча ў гэта верыць, не хоча верыць таму, што яму не падабаецца існаваць у тым кантэксце, у якім расійскія вайскоўцы робяць такія злачынствы. Таму ён будзе глядзець менавіта тыя версіі, тыя перадачы, дзе яму будуць даказваць, што гэта інсцэніроўка, бо яму больш прыемна існаваць у свеце, дзе забойствы ў Бучы з'яўляюцца брытанскай інсцэніроўкай. Гэта вельмі важнае тлумачэнне для таго, каб разумець, чаму ў Расіі падтрымліваюць вайну. Апошняе пытанне этой гістарычнай паралелі, якім можа быць лёс Лукашэнкі, калі паглядзець у гісторыю. Гэта пытанне насамрэч цяжкае. У выпадку Лукашэнкі ўсё адкрыта. Можа быць, ён будзе да апошняга знаходзіцца на сваёй пасадзе і свой век скончыць на гэтай пасадзе. Усё можа скончыцца і раптоўна, калі стан яго здароўя пагоршыцца. Могуць быць нейкія непрадказальныя падзеі. Так ці інакш, той жа 20-й год, уздым 20-го году, гэта тое, чаго Лукашенка абсалютна не чакаў. Пакуль сказаць гэта вельмі цяжка. Лукашенко, асабліва пасля апошніх так званых выбараў, выглядае досыць упэўнена. Ён выглядае пераможцам, але мы не павінны забывацца пра тое, што шмат хто з дыктатараў, якія правялі дзесяцігоддзі на сваёй пасадзе, і чые паводзіны падаваліся такімі упэўненымі, потым гэтыя дыктатуры знікалі цягам некалькі дзён, некалькі тыдняў. Чым я цалкам упэўнены, што сістэма, якую выбудаваў Лукашенко, не захаваецца. Магчыма, ён правядзе да апошніх дзён свайго жыцця, застанецца ва ўладзе, але тая сістэма, якую ён выстройвае і нават імкнецца зараз мадыфікаваць, я не думаю, што яна зможа праіснаваць пасля Лукашэнкі. Гаспадар Александр, дзякуй вялікі, што вы, нягледзячы на прастуду, прыйшлі ў жывы эфір «Піку свабоды», падзяліліся сваёй экспертызай, сваімі ведамі. Гэта быў палітолог і гісторык Александр Фрыдман. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Я, Ганна Соваць, развітваюся з вамі. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.